Вы з намі, а гэта значыць імкненне даведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю усіх. Сёння мы сабрались сейчас командой Веткаўскага музея, каб показать свои веды в гісторыі, культуры і мове. Сёння з намі наш навуковы супрацоўнік Юрый, таксама Кацярына, Мікола і загадчык нашага гомельскага філіяла Наталья. Ну і я, Петро. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску пацэлуй, а па-беларуску якога роду назоўнік насып? Жыллё для шпакоў у выглядзе невялікай будачкі, якая прымацоўваецца на доўгай жэрцы. Якое славянскае племя мела свой племянны цэнтр у горадзе Гомель? Ай-яй-яй-яй-яй. Выява гэтага звера упрыгожвае герб ваўкавыска. Я думаю, пачалі набіраць рысь слова. У якім годзе адбылося ўз'яднанне заходняй Беларусі з БССР? Псеўданім гэтага пісьменніка Чорны, а імя? Урачыстая песня «Сімвал дзяржавы» – гэта? Прадаўгаваты выраб з тканага палатна бытавога, дэкаратыўнага і традыцыйна-абрадавага прызначэння – гэта? Ой! Teraz palce nie trafia. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Хто, паводле прыказкі, спіць і курэй бачыць? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Еще раз представлюсь, я Петро, выбираю тему «Культура» и гуляю третьим. Добрый день, я Микола, я выбираю тему «Мова» и гуляю першим. Добрый день, я Юра, гуляю я другим, а тема моя гісторыя. Мы пазнаёміліся з фіналістамі, і першы з іх, Мікола, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. А астатнія застаюцца за сталом, сачыць за тым, што будзе адбывацца ў гэтай студыі, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта бонус для фіналіста.
Вітаю вас, Мікола, у вялікай студыі. Мне вельмі прыемна. Навзаем. Скажыце, калі ласка, вось Веткаўскі музей стаў месцам вашай працы. Як даўно? Зараз будзе дзіва. Я працую 3-й тыдзень. 3-й тыдзень усяго? Так. А да таго, што было? Да таго я 12 гадоў працаваў настаўнікам. Настаўнікам, што выкладалі? Гісторыю і нямецкую мову. Дзякую вам за аповед. Ну а цяпер гульня. Вызначце, калі ласка, правільнае тлумачэнне фразеалагізма браць на арапа. Вы бачыце 3 варыянты адказу. Цягнуць, ашукваць і падпарадкоўваць. Дзіўны выраз. Я, шчыра кажучы, такога нават і не чуў. Можна, канечне, было б сказаць, што гэта падпарадкоўваць, але гэта настолькі відавочна. Цягнуць гэта банальна. Застаецца залатая сярэдзіна. Ашукваць. Мне падаецца, што браць на арапа – гэта ашукваць. Ну, калі б мы пачулі такі выраз «вешаць лапшу», Ага. то гэта было б ашукваць. Калі б мы чулі прышчэмліваць хвост, то гэта было б падпарадкоўваць. Ну а калі мы чуем браць на арапа, то гэта... Цягнуць. Не, гэта ашукваць. Гэта правільны адказ. Цудоўна. Другое пытанне для вас. Рабочыя, якія ў даўнія гады працавалі на тартаку, выраблялі гэты матэрыял. І 3 варыянты. Шкло, метал і дошкі. Вашы разважанні і памятайце, у вас заўсёды ёсць адна падказка каманды. Шкло выраблялі на гутах. Гэта дакладна не тартак. Метал выплаўлялі у руднях. Дарэчы, што мяне здзівіла, у Веткаўскім раёне столькі рудняў, аказваецца. Застаюцца дошкі. Я, ось шчыра кажучы, ніколі не ведаў, як жа ж называліся вытворчасці дошак. Магчыма, гэта тартак? Так, на тартаках працавалі і выраблялі дошкі. Гэта правільны адказ. Лічэбнік 800. У форме роднага склону правільна напісаць так. А менавіта як? Вось перад вамі варыянты. 800 у 2 словы, 800 адным словам ці 800. Это цяжкае пытанне. Ну, скажу так, гэта даволі цяжкае пытанне. Шмат памылак мы сустракаем пры скланенні лічэбнікаў. Шчыра кажучы, я не знаю, што тут адказаць. Я вось вагаюся паміж варыянтамі Б і В. Так. Дарэчы, Мікола, ёсць жа сябры, ёсць жа каманда, якой можна задаць пытанне, ці вы прыберагаеце гэтую падказачку надалей? Не, я думаю, што мы скарыстаемся падказкай сяброў. Як гэта зрабіць? А, ўсё проста, мы проста звернемся да іх. Шаноўная студыя, вы нас бачыце, чуеце? Так. Прывітанне. У Міколы ёсць пытанне да вас. Даражэнькія мае, лічэбнік 800 у форме роднага склону правільна напісаць так. Варыянт А – 800, варыянт Б – 800, варыянт В – 800. Спадзяюся, яны не захочуць падказаць мне неверна. Чыста, каб я набраў менш балаў. Вось і праверым іх чалавечыя якасці. Але ж, мы заўсёды думаем пра лепшае, Мікола, праўда? Гэта ж каманда. Я ў іх веру. Яны ў мяне самыя лепшыя. Мікола, вось такі адказ мы атрымалі. 800, кажуць удзельнікі вашай каманды, вашы паплечнікі. Ну що ж, хто ж я, каб супраць тэрна ісці? Хай будзе 800. Вось, дарэчы, каб правільна змяняць падобныя лічэбнікі, трэба заўсёды памятаць пра слова квота і змяняць
гэтае слова па склонах. Які канчатак будзе ў слова квота у пэўным склоне, такі ж будзе і ў слове 800. Няма квот, няма 800. Век жыві, век вучыся. Дзякуй, Мікола. Правільны адказ 800. Наступнае пытанне. А няго ж. Якая з наступных характарыстык не адносіцца да санорных гукаў? 3 характарыстыкі. Бываюць толькі цвёрдымі, яны не аглушаюцца ў канцы слова, і яны не маюць пар па звонкасці і глухасці. Санорныя гукі. Вы памятаеце, якія гэта гукі? Калі я не памыляюся, а я магу, гэта Н, М, Л, карацей тыя, которые цягнуцца. Здаецца. Гэта санорныя гукі, але гэта не ўсе санорныя. Іх 11. Ну а цяпер давайце перабіраць гэтыя характарыстыкі, калі ласка. Ну што ж, бываюць толькі цвёрдымі, не аглушаюцца ў канцы слова. Прапусцім пакуль. Ой, не маюць пар па глухасці звонкасці, паколькі я адразу не магу сказаць, што гэта такое, то не будзем туды і глядзець. Я заблытаўся. Так, якая з наступных характарыстык не адносіцца да санорных гукаў? Глядзіце, санорныя гукі аглушаюцца ў канцы слова? Не, здаецца. Не, вы ж глядзелі. Бор, так, мел. Аглушаюцца ці не? Все, я зразумеў. Гэта варыянт А. Бываюць толькі цвёрдымі. Гэта правільны адказ, малайчына. Што з прапанаваных слоў не з'яўляецца назвай ягад? Буякі, багаткі і трускалкі. Ёсць Бог на небе, гэта пытанне лёгкае. Буякі гэта адна з лакальных назваў чарніц. Трускалкі гэта адзін з варыянтаў не суніц, а клубніц. А багаткі гэта, наколькі я ведаю, кветачкі такія, даволі прыгожыя, фіялетава-жоўтыя. Так што варыянт Б, багаткі. Ну, мне сапраўды тут, хоць вы і ўпэўнены, няма чаго дадаць. Бо сапраўды менавіта багаткі гэта кветкі. Правільны адказ – багаткі. Яны не з'яўляюцца назвамі ягад. Мікола, і апошняе пытанне для вас. У якім слове з тых, што вам будуць прапанаваны, націск падае не на другі склад? І словы, вы іх бачыце на экране. Я іх не буду агучваць па зразумелай прычыне. А я так спадзяваўся. Вы можете іх прачытаць. На другі склад. Аберуч. Наколькі я ведаю, тут націск на Е. Спіна. А гэта у нас который склад? Гэта у нас першы ці другі? Пытаннячка. Камбайнер. Камбайнер. Спіна. Так, значыць, варыянт Б – спіна. Ну, калі б мы сказалі «аберуч», мы б зрабілі памылку. Таму што правільна па-беларуску так, як сказалі вы – «аберуч». На другі склад. Калі б мы згадалі слова «камбайнёр», «камбайнёр». Трэці склад. І я прамовіла слова ў рускім варыянце, па-беларуску «камбайнер». Менавіта на другі склад. Вы адказалі правільна. Спіна – гэта правільны адказ. Мікола, вы зарабілі 50 балаў. Можаце іх частку ці ўсе паставіць на кон, каб прымножыць свае балы. Я вам прапаную яшчэ одно пытанне, але яно будзе з іншай катэгорыі і не будзе мець варыянтаў адказаў.
рызыкаваць будзеце ці проста пакінеце свае 50 і ўсё? Згарэў сарай, гары і хата. Гуляем. Так, цудоўна. Гуляем. А колькі балаў ставіце на кон? Усе. Усе 50? Так. Ну, а калі раптам з мінусам будзе? Тады я свабодны і вольны пайду зарабляць новыя балы. Пытанне вам такое. У якім беларускім горадзе упершыню была наладжана вытворчасць 27-тонных самазвалаў БелАЗ? Угу. Варыянтаў адказаў няма. Яны ў мяне заўжды блытаюцца. Жодзіна і жлобін. Жлобін і жодзіна. А хай будзе жодзіна. Я нічога не буду гаварыць. Давайте паслухаем гук правільнага ці неправільнага адказу. Малайчына! 100 балаў у вас. Але наперадзе яшчэ 2 гульні. Дзякуй вялікі. Вам дзякуй. Юрый, вітаю вас, мне вельмі прыемна. Я вас вітаю, таксама прыемна вельмі. А вы да Веткаўскага музея дзе-небудзь яшчэ працавалі? Так, 2 гады я працаваў у Будакашалёўскім гісторыка-культурным цэнтры. Вось, таксама навуковым супрацоўнікам працаваў 2 гады, пасля вось дырэктар Веткаўскага музея параіў мне папрацаваць у іх. Вам дасталася катэгорыя гісторыя. Так. Вы, дарэчы, гісторык па адукацыі? Так, я скончыў музейную працу і захаванне гісторыка-культурных каштоўнасцей. А, дарэчы, даўно гэта было? Гэта было 4 год таму. Добра. І вы памятаеце, што у вас ёсць падказка каманды. Так, У любы момант вы можаце запрасіць дапамогі. так. Першае пытанне. Калі была абвешчана Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка? 3 варыянты адказу. 1918 год, 1919 і 1939 год. У горадзе Смаленскі 30-31 снежня канферэнцыя, по-моему, 5-й з'езд партии большевиков заходніх областей адбыўся. І вопрос быў, які аднасіўся да абвешчання. Ну, абвесцілі Беларускую Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку першага, ну, дакладна 1919 быў год. Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка была абвешчана ў 1919 годзе. Ну, вось, 10 балаў у мяне ўжо ёсць. 10 балаў ёсць. Добра, віншую вас. Добра. Наступнае пытанне. Як у Беларусі у часы Вялікага княства Літоўскага называлі рамеснікаў, якія не з'яўляліся членамі прафесійных цэхаў? І 3 варыянты. Прасолы, партачы і майстры. Вось гэта ўжо складанае пытанне. Майстры – гэта члены прафесійных цэхаў, гэта іх начальства, галоўныя. Кіраўнікі. Кіраўнікі, да, прафесійных цэхаў. Партачы ці прасолы, вось. На маю думку, прасолы, партачы. Дакладна не ведаю, партачы, ну гэта на ўдачу. У Беларусі у часы Вялікага княства Літоўскага рамеснікаў, якія не з'яўляліся членамі прафесійных цэхаў, называлі Партачы. партачы. Гэта правільны адказ, малайчына. Дзякуй, вельмі добра. Наступнае пытанне. Так. Каля якога беларускага горада у гады Вялікай Айчыннай вайны была упершыню выкарыстана баявая машына рэактыўнай артылерыі, вядомая пад пяшчотным імем «Катюша». І 3 варыянты. Воложин, Слонім, Орша. Гэта адбылося пад Оршай. Летам 41-го года, напэўна,
Давайте разглядаць гэтае пытанне. 14 ліпеня 1941 года, дарэчы, камандаваў батарэяй капітан Іван Флёраў. Так. «Катюша» была выкарыстана ўпершыню. І было гэта менавіта пад Оршай. Гэта правільны адказ. Дзякуй. Мне здаецца, вы накіраваліся, бачу мэту, не бачу перашкод. Я накіраваўся на дакладна ўзяць 10 балаў. Таму я вельмі рады, што ў меня ўжо іх 30, і зусім не стыдна скончыць будзе нашу сустрэчу сённяшнюю. Гульню з 30 баламі, але ж у вас яшчэ ёсць тры пытанні, так, на якія таксама можна 30 балаў узяць. І у вас ёсць дапамога каманды вашай. Так. Наступнае пытанне 4. Як у Беларусі у 9-13 стагоддзі называўся умацаваны цэнтр горада, дзе звычайна размяшчалася рэзідэнцыя князя і гарадскі сабор? Так. І 3 варыянты. Фартэцыя, дзядзінец і гарадзішча. Паразважаем. Калі ласка. Фартэцыя – гэта назва непасрэдна больш 15-16 стагоддзя. Такі, як Нясвіжскі замак. Вось усё, што вакол Нясвіжскага замка, гэта дакладна назваць фартэцыяй. Гарадзішча – гэта больш назва археалагічная, гэта назва помніка. А дзядзінец – гэта і ёсць умацаваны цэнтр горада перыяда Кіеўскай Русі, а пасля ўжо і раздробленых княств, такіх як Тураўскае княства і Полацкае княства. З 9 до 13 стагоддзя. Так, дакладна. Давайте правяраць. Дзядзінец – гэта правільны адказ. Дзякуй. Віншую, у вашай скарбонцы 40 балаў ужо. Ну, давайте чытаць наступнае пытанне. Як называліся цяжка ўзброеныя кавалерысты ў беларускім войску 16-18 стагоддзяў? Уланы, гусары ці казакі? Адказ будзе гусары. Вось. Таму што уланы – гэта тэрмін больш вайны напалеёнаўскай, 18 стагоддзя таксама, больш гэта заходнееўрапейскі тэрмін. Казакі – гэта лёгка ўзброеная кавалерыя. А калі тут напісана цяжка ўзброеная кавалерыя, да, то гэта гусары, вось гэтыя панцырныя крылатыя гусары, якія ёсць у музейных сабраннях і у тым ліку на Беларусі. Элітная частка войска Вялікага княства Літоўскага – гэта гусарыя? Так. Гусары – гэта правільны адказ. Віншую, Юрый. Упэўнена ідзеце. Але ёсць яшчэ 6 пытанне. Так. Перад вами зараз з'явяцца выявы найбольш старажытных помнікаў беларускай архітэктуры. Пад якой лічбай абазначаны Полацкі Сафійскі сабор? Лічба 2 – гэта Гародня царква. Лічбу 3 дакладна не ведаю. А лічба 1 – гэта і ёсць Полацкі Сафійскі сабор. Ён больш быў такой архітэктуры пад моцным влияннем візантыйскай імперіі. Аднак яго перастрайвалі, перабудоўвалі, гэта так. І вось ён пад лічбай 1. Каложская царква ў Гродні пад лічбай 2. Пад лічбай 3 Спаса-Преображенская царква у Полацку. Сафійскі сабор пад лічбай 1. Гэта, дарэчы, самая старажытная культавая пабудова Беларусі. І вельмі прыгожая. Вельмі прыгожая. Ну што ж, Юрый, у вас 60 балаў. Ну, гэта І добра. вы не выкарысталі нават падказку сваёй каманды. Ну, балаў за тое мы не даём, але 60 вашы. Так. І вы можаце іх прымножыць
ці прыменшыць, ну як там здарыцца. Колькі балаў вы паставіце на кон? Ці ўвогуле не будзеце гэтага рабіць? Ну, паспрабуем, што мне з імі рабіць яшчэ. Ага. Вось, А ну, вы ж ведаеце, што вас чакае? Калі вы колькі балаў паставіце на кон, то я вам задам пытанне з іншай катэгорыі, з іншай з катэгорыі. іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў. Паспрабуем 30 балаў, вось, паставім на кон, а там, ну, паглядзім уже, што будзе. Усяго Пабачым. 30, а чаму не 40? А чаму не 40? Давайте 40. А чаму не 50? Не, 50 уже много. Каб у меня хотя б 20 засталося, вось. Ваше канчатковае слово? 40 балаў. 40 балаў Так. ставіць Юрый на кон. Ну што ж, пытанне. Аўтара палескай хронікі назовіце. Палескай хронікі, не Янка Мауэр. Ну вы у мяне не пытайце, я вось, падказак што вам не першае дам. ў галаву прыйшло. Гаворым ужо гэты адказ, ці яшчэ празважаем? Гаворым. Гаворым адразу? Так. Неверно. Не. Давайте разбяромся. Так. Згадайце, людзі на балоце, подых навальніцы, завее снежань. Яны ўваходзяць у палескую хроніку. Напісаў яе Іван Мелеш. Іван Мелеш, правільны адказ. Юрый, у вас 20 Так. балаў у вашай скарбонцы. Дзякуй вялікі за гульню. Дзякуй вам. Пятро, ну тут і Мікола, і Юрый шмат расказалі пра ветку, веткаўскі музей. Я хачу колькі інфармацыі ад вас атрымаць. І яшчэ, вы былі вельмі сціплым на прадстаўленні каманды і самі не адважыліся сказаць, што вы з'яўляецеся дырэктарам веткаўскага музея. А, дарэчы, колькі год вам было, калі вы сталі загадчыкам? У 22 я прыйшоў у музей працаваць, у 24 я стаў загадчыкам філіяла. Дзякуй за адказ, добра. Ну а цяпер нам карысную інфармацыю пра ветку і пра веткаўскі музей. Ну, тое, што ёсць чырвоная красная плошча ці чырвоная плошча ў ветцы. Ведаеце, вот такая хіба, которая все-таки в перакладзе існуе, бо ва всіх афіцыйных паперах мы бачым чырвоную плошчу. Але все-таки мы, як філолагі, ведаем, што гэта больш архаічная назва, поэтому яна красная ад краснага прыхожага. Дзякуй. Ну што, гульня, Пятро? Увага, першае пытанне з катэгорыі культура. Яе вы абралі. Давайте паслухаем музыку. Яе можна слухаць бясконца. Які вядомы беларускі дзеяч з'яўляецца аўтарам гэтага музычнага шэдэўра? Станіслаў Манюшка, Михаил Клеафас Агінскі, Францыска Уршуля Радзівіл. Ну, паколькі і па жыцці, і па справе вельмі шмат вандруем, і зараз шыкоўны музей, комплекс цэлы адкрыты ў Залесі, Родзінская вобласць, і музей якраз такі прысвечаны і маёнтак лешу Михаилу Клеафасу Агінскаму. І адна з такіх момантаў інтэрактыўных в экспазіцыі кожны наведвальнік слухае развітанне з радзімай. Паланез, вось які вось гучыць, і мне здаецца, для кожнага беларуса ён проста ў сэрцы. Па гэтаму памыліцца тут было б грэх. Ну, Михаил Клеафас Агінскі. Мне няма чаго дадаць. Гэта правільны адказ. Я толькі хачу дадаць, што вёска Залессе гэта на Смаргоншчыне Гродзенскай вобласці. Што з элементаў беларускага жаночага касцюма не адносіцца да паяснога адзення, Пятро? Панёва, андарак ці намітка?
Ну, для мяне гэта будзе вельмі простае пытанне, бо якраз таки прыйшоў працаваць я ў музеі яшчэ студэнтам філалагічнага факультэта, якраз майстрам па ткацтву. То бок я прыйшоў ткаць на кроснах. Самае складанае, што было засвоіць, гэта ткацтва панёвы. Гэта выключны тып паяснога адзення жыхароў вёскі Неглюбка, вось неглюбскага строя. Андарак, я думаю, таксама шмат каму вядомае слово. Гэта спадніца, гэта, можна сказаць, дачка панёвы. То бок, калі панёва распашная, то андарак гэта шыўная частка. І, канешне, вось выключна тое, чым вось вызначаецца беларускі, замужні, ў першую чаргу, гэта галаўным уборам, намітка. Поэтому, я думаю, не адносіцца да паяснога адзення, дарэчы, намітка ці намітка. Гэта правільны адказ. Пятро, дарэчы, а якая у вас адукацыя? Філалагічны факультэт, то бок настаўнік беларускай мовы і літаратуры. Ну, вось вам і літаратурнае пытанне. Хто з беларускіх аўтараў пісаў пад псеўданімам Сымон Рэўка з-пад Барысава? Згадваем. Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Іван Луцевіч ці Францішак Багушевіч. У мяне зараз адкрываецца такі дырэктар і кіраўнік все-таки установы. І паколькі все, хто сёння прыйшоў са мной, гэта мае калегі і супрацоўнікі, давайте вось падключым камандную гульню і дапамогу. Шаноўная каманда, мы зноў вас вітаем. Чуюць, машуць, бачыш, Пятро Михайлович. Шаноўныя, калі ласка, Пятро агучыць вам пытанне і варыянты. Так, спадарства, хто з беларускіх аўтараў пісаў пад псеўданімам Сымон Рэўка з-пад Барысава? Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Іван Луцевіч альбо Францішак Багушевіч? Ну і чакаем. Ім жа трэба колькі часу падумаць, дамовіцца і выдаць адказ. Пятро, ну які вынік? Глядзіце, усе адказалі так. Гэта Францішак Багушевіч. Вось адказ каманды. Так, Францішак Багушевіч, адказ, который я выбіраю. Дзякуй камандзе за падтрымку. Ну, вы падзякавалі, але ж мы не ведаем, правільны гэты адказ ці не. Францішак Багушевіч. Сумнеў быў, і яго вось вырашыла каманднае рашэнне. Цудоўна. Наступнае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на гэты партрэт. Хто з мастакоў глядзіць з гэтага партрэта? І варыянты. Марк Шагал, Юдаль Пен ці Казімір Малевіч? Калі я не памыляюся, гэты твор зараз знаходзіцца ў асноўнай экспазіцыі Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Вы не памыляецесь. І гэта Марк Шагал, мне здаецца. Ну, глядзіце, напрыканцы 19 стагоддзя мастак Юдаль Пен пасяліўся ў Віцебску і адкрыў там прыватную школу жывапісу. Школу Пена прайшло шмат мастакоў. У іх ліку і Марк Шагал, партрэт якога мы зараз і бачым. Дарэчы, гэты партрэт напісаў Юдаль Пен. Вось, я думаю, ну што мяне, вот, таму што я зрок, вы разумею, і адно і другое гучыць перад гэтым партрэтам, але да. Віншую. І наступнае пытанне, 5. У Беларусі кажуць, што на свята стрэчання грамніцы сустракаюцца гэтыя поры года. Варыянты. Восень з зімою, лета з восенню ці зіма з летам? Я вось зараз у галаве мелодыю, которую спевала моя бабуля. Я вырас у вёсцы, я гэта все бачу нажывую. Вёска якога району, дарэчы? Вёска Сіманіч, Лельчыцкі раён. Гомельская вобласць. Так, Гомельчна, гэта тое ж самае сэрца Палесся, дзе гэта все жыло, жыве да гэтага часу. Па гэтаму зараз я паспрабую. Зима с летом строкается, король на войну убирается. Вот як так.
Таму зіма з летам. 15 лютага адзначаецца стрэчанне грамніцы. Кажуць, што зіма ідзе на мароз, а сонца на лета. Знаўца народных традыцый Пятро Цалка, зіма з летам. Дякую. Дзякуй, Пятро. І наступнае пытанне такое. У 2022 годзе падчас Дня беларускага пісьменства ў Добрушы быў усталяваны помнік гэтаму аўтару. Міхасю Лынькову, Івану Шамякіну ці Івану Мележу. Зноў-такі музей, музейная справа, госці да калег музеяў. Гомельшчына знакавая сваімі Іванамі. І адзін з іх гэта Іван Шамякін, помнік якому у 2022 годзе адкрылі падчас Дня беларускага пісьменства ў Добрушы. Іван Шамякін. Так, упэўнены. Упэўнены. Шамякін. Іван. Наш. Ну, давайте слухаць. Так, гэта правільны адказ. Пятро, колькі балаў у вас? 60 балаў? 6 на 10, так. 60. Я прапаную вам прымножыць гэтую колькасць, гэтую суму. Пэўную колькасць балаў ці ўсю суму вы можете паставіць на кон. Правільна адкажаце на пытанне, будзе 120. Неправільна сыдзеце да нуля. Пытанне будзе з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў. Я рызыковы чалавек па жыцці. Калі вось ісці толькі наперад. Калі ўзяўся за гуш, не кажы, што не дож. Поэтому все 60 балаў я вось взяў бы, да, каб памножыць. Ну, добра. Пытанне. Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма «класці на зуб». Пакласці на рану можна, пакласці на зуб. Дзе слов? Што зрабіць з чалавекам? Значит, пакласці яго на зуб, напрыклад. На лапаткі можна пакласці. А навошта класці чалавека? Чалавека. Ну, падрыхтавацца можа з'есці? Не з'есці. Падрыхтавацца да чагосьці, так? Пакласці на зуб, каб праглынуць. Пятро! Што вы звычайна кладзяце на зуб, калі прыходзіце з музея, з працы? Ну, паесці. Ну, дык, да? есці, каштаваць. Ну, так, тады вось. Сёння застанемся без ежы. Ну, так бывае. Так бывае, Пятро. Да. Але з вамі было вельмі цікава, вельмі карысна. Дзякую. Дзякуй вам вялікі. Вы малайчына. Дзякую, дзякую. Ну што ж, нашы фіналісты атрымалі сёння моцныя ўражанні, а падарунак забірае Мікола, які назапасіў 100 балаў. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо іх за багацце не купіш.